Шановне господарство, добрый день. Учора увечары я увесь час меў такі узнёслы настрой, бо даведаўся, што адміністрацыя Трампа спыніла фінансаванне, дакладней прыпыніла фінансаванне всялякіх гэтых няўрадавых арганізацый, і гэта у інтэрнэце я ўбачыў таму, што шэраг всіх гэтых грантасмокаў беларускіх пачалі енчыць, што у іх больш няма грошай на выкананне сваіх прапагандысцкіх праектаў. І я заўсёды лічыў, што чым менш прапаганды, тым лепей. Вось, з этого боку, з таго боку, з любога боку. Бо прапаганда імкнецца што зрабіць? Прымусіць нас забыцца пра свае нашы ўласныя інтарэсы, і падтрымліваць інтарэсы нам чужыя, для нас абсалютна непатрэбныя. А тут раніцой прачнуўся сёння і выявілася, што нейкі вашынгтонскі суддзя спыніў ці таксама прыпыніў. Яны ўсё прыпыняюць, нічого не спыняюць. Яны цяпер як на вясах вагаюцца. Яны канчатковае рашэнне не прымаюць. Дык вось гэты суддзя з Вашынгтона прыпыніў указ Трампа пра тое, што трэба будзе зараз дапамогу няўрадавым арганізацыям не накіроўваць, а перагледзець, што і каму гэта варта рабіць, а што не варта рабіць далей, каго не варта фінансаваць. Я бы хацеў сказаць у гэты момант Трампу: не варта фінансаваць всіх гэтых беларускую, всю гэту лубянскую хеўру под выглядам апозіцыі і всю эту дворню Ціхановскай. Цалкам замарозьце ім фінансаванне, таму што туды папёрліся ажно з Амерыкі людзі, которые там уже усталяваліся, яны папёрліся да этой Ціхановскай, каб атрымоўваць халяўныя гранты. Дык вось, вернемся. Суддзя прыпыніў, і у мяне зноў настрой как бы трошечки знізіўся, не такі ўжо радасны. Але так ці іначай ўсё роўна накірунак выбраны добра, і калі это все будзе перагледжана, і калі урэжуць фінансаванне прапаганды галімай, то это будзе вельмі добра. А вы як лічыце? Правильно Трамп зрабіў, што беларускую прапаганду гэтых самых хеўры Ціхановскай спыніў ці не? Напішыце, калі ласка, у каментарах.